Новае пагадненне разлічана на 3 гады. Дакумент накіраваны на забеспячэнне сацыяльна-працоўных, эканамічных і прававых гарантый работнікаў арганізацыі ўсіх формаў уласнасці. Яго падпісанне паспрыяе стварэнню дадатковых умоў для эканамічнага развіцця Брэсцкай вобласці. Новое трехстороннее соглашение максимально конкретизировано, исходя из специфики и особенностей региона. Все его нормы носят обязательный характер для сторон социального партнерства. В современных непростых экономических условиях важно сохранить в трудовых коллективах стабильность, от которой во многом зависит успешная работа предприятий и организаций. Также необходимо держать на пристальном контроле вопросы уровня и своевременной выплаты заработной платы. Новай рэдакцыяй прадугледжаны палажэнні, якія пашыраюць спектр працоўных сацыяльных гарантый для працаўнікоў вобласці. Шэраг новаўвядзенняў унесены па ініцыятыве прафсаюзаў. Так, напрыклад, у пагадненні з'яўляецца пункт аб выплаце выхадной дапамогі. Для добросовестного работника, с которым все-таки контракт прерывается, вот профсоюзы добились того, чтобы в соглашении была внесена норма о том, чтобы наниматель ему выплачивал выходное пособие. Это первое. Второе, также мы говорим о том, что нужно пособие выплачивать нанимателям человеку-работнику, которого в процессе работы и, значит, получил травму и не может работать, или получил профессиональное заболевание. Сачыць за рэалізацыяй пагаднення будзе савет па працоўных і сацыяльных пытаннях. Нормы дакумента абавязковыя на тэрыторыі вобласці як мінімальныя гарантыі пры заключэнні калектыўных дамоў, галіновых і мясцовых пагадненняў. Крысціна Пратасавіцкая, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».